У 1932 годзе чэкістамі быў выкрадзены з тэрыторыі Польшчы, тады заходняя Беларусь, мой родны дзядзька Янак Васілевіч. Яму было 26 гадоў. У 1938 годзе яго расстралялі ў Магадане за антысавецкую агітацыю. Вось гэты малады сельскі хлопец, глядзіць на вас. Якая магла быць антысавецкая агітацыя? Параўнаць, што сельскі хлапец мог добра апрануцца на фэст, на кірмаш, і параўнаць з тым, як апраналіся моладзь, калгаснікі ва ўсходняй Беларусі, то можна зразумець, якая там магла быць антысавецкая агітацыя. Мабыць, чалавек расказаў пра сваё жыццё. У Магадане яго рэабілітавалі ў 69-м, а нашчадкі НКВД КГБ у Беларусі толькі праз 20 гадоў, у 89-м. Улады Беларусі не толькі не адракаюцца ад злачынстваў бальшавізму, а больш за тое, апраўдваюць іх і, не саромячыся народу, гатовыя нацягваць на сябе мундзіры катаў НКВД на кшталт міністра ўнутраных справ спадара Ігара Шуневіча. Іхняя адукацыя і светапогляд дазваляе ім называць КГБ годным пераемнікам традыцыі ЧК НКВД. Дык вось, адны бальшавікі забілі Янака Васілевіча, а другія дастойныя нашчадкі ЧК НКВД КГБ сёння праз 79 гадоў пасля яго расстрэлу арганізавалі суд над яго памяццю. А мяне нашчадка забітага нахабна і дэманстратыўна асудзілі. кастрычніка я далучыўся да ланцуга памяці, калі быў дзень ушанавання памяці бальшавіцкіх рэпрэсій. Прыйшоў і стаў сярод людзей, трымаючы ў руках партрэт свайго зніклага і расстралянага сваяка. Праз некаторы час, месяцы праз паўтары-два, мне пераслалі позву у суд, але не на маё імя. Гэта было імя майго старога савецкага пашпарта. Я з'явіўся ў суд, мне сказалі, што дакумент выпісаны неправільна, і абяцалі аформіць дакумент у належным чынам, для чаго мяне выклікаюць у міліцыю. Але ў міліцыю мяне ніхто не выклікаў. Мне позна ўвечары прыслалі позву з'явіцца завтра у суд. Менш як за 24 гадзіны. У мяне не было магчымасці не азнаёміцца з дакументамі справы, ні наняць сябе праваабаронцу. Мне не далі магчымасць выступіць. Мне не далі, не азнаёмілі з маімі правамі і абавязкамі. Далей, калі я абскарджваў дзеянні суда, склаўся вот цэлы стос папер раённага суда, гарадскога суда, верховнага суда, дзе усё прызнаецца правільным. Хаця нічога канкрэтна не абгрунтоўваецца. У выніку мне аштрафавалі на 4 базавыя велічыні за тое, што знаходзіўся ў недазволеным месцы. Фармальна можа так. Фармальна можа так. Але дзень ушанавання памяці ахвяр бальшавіцкіх злачынстваў – гэта законнае права чалавека і канстытуцыйнае права. Лічу неабходным называць рэчы сваімі назовамі. Гэта абсурд. Пераслед за палітычную акцыю і пакаранне за ушанаванне памяці ахвяры бальшавіцкага злачынства. Свядомасць дзек уладаў і праваахоўных органаў над здаровым сэнсам і памяццю ахвяр.
Я поучаствовала в пикете у здания КГБ на проспекте Независимости, потому что именно в эту ночь, 80 лет тому назад, в 1937 году, в застенках этого здания было расстреляно более 100 человек. В подобной акции я участвовала впервые, но за мое мирное 30-минутное стояние с лампадкой в руках без разрешения властей суд по закону оштрафовал меня на 10 базовых величин. Если врага нет, его надо назначить. И до сих пор невиновных людей сажают в психушки, помещают в тюрьму. На суде я была, прошла всю эту процедуру. Для меня это впервые такой опыт. Полезный, не полезный, не знаю. Лучше бы его не было. Беларусь з'яўляецца такой тыповай постсавецкай краінай, і в прынцыпе апошнім часам у нас можна пачуць тое, што не ўсё такое, не ўсё толькі кепскае было звязана з тым жа Іосіфам Сталіным, і што колькасць рэпрэсій і іх значэнне значна было перавялічана. Ўсё яшчэ вуліцы вельмі часта носяць імёны катаў, а не іх ахвяраў. І в прынцыпе кропка адносна перыяда, гэтага перыяду нашай гісторыі 30-х, 40-х гадоў, 50-х, яна дагэтуль не пастаўленая і дакладна не гучыць тое, што менавіта тэрор сталінскі і гэты камуністычны рэжым вінаваты ў шматлікіх рэпрэсіях і знішчэнні людзей у краіне. Ну, а калі ацэньваць тую сітуацыю з прыцягненнем да адказнасці за ўдзел у мірных сходах, то, в прынцыпе, тут нашы ацэнкі адназначныя, што караць людзей за тое, што яны выказалі сваё меркаванне і рэалізавалі яго такім чынам праз свабоду мірных сходаў, гэта недапушчальна, гэта парушае іх канстытуцыйныя правы, паколькі ніякай пагрозы яны не ўяўлялі сваім гэтым пікетам, ні грамадскаму парадку, ні тым больш нацыянальнай бяспецы, і мелі поўнае права выказаць сваё стаўленне да тых ці іншых пытанняў, праблемаў, якія закранаюць непасрэдна іх інтарэсы.